Пам-пам-пам. Видик. У панядзелак OpenAI абвясціла аб новых цікавых навінах пра свой прадукт. Чат-GPT цяпер можа размаўляць як чалавек, там затрымка паміж тым, як ты яго штось спытаеш, і калі ён пачынае адказваць, стала меншай, стане меншай, пакуль што яна не стала меншай. У яго вясёлы крыху замілавальны такі жаночы голас, які гучыць уражліва, нерабатызавана і трохі знаёма для тых, хто глядзеў у арыгінале фільм Спайка Джонса 2013 года. Яна, ось это слово, яна, Her, напісаў у твітары генеральны дырэктар OpenAI Сэм Альтман. Яна гэта назва гэтага фільма і таксама тое, чым лічыць гэтую новую мадэль Сэм Альтман, галоўны кіраўнік OpenAI. Такім чынам ён спаслаўся на гэты фільм, у якім мужчына Хаакін Фенікс закахаўся ў асістэнта штучнага інтэлекта, агучанага Скарлетт Йоханссон. Навінка ўмее ўсялякае, зразумела, нейкія зноўку там неверагодныя рэчы. Таксама яна ўмее перакладаць там у рэжыме рэальнага часу, падтрымлівае з каробкі, дарэчы, беларускую мову. Прынамсі, пакуль не зусім падтрымлівае, з ёй можна будзе размаўляць па-беларуску, яна нават будзе адказваць па-беларуску, і яна зараз адказвае па-беларуску, але пакуль што галасавая мадэль не абноўлена. Працуе старая версія, таму не здзіўляйцеся, калі вы пачуеце, што яна гавора з акцэнтам нейкім такім дзіўным амерыканскім, ці ўвогуле будзе адказваць вам на іншай мове, на рускай ці нават на украінскай. Як гэта ўсё будзе працаваць з беларускай мовай насамрэч, мы ўжо паглядзім як-небудзь пазней. Выпуск ChatGPT-4o быў хутка азброчаны значна больш важнымі, як мне падаецца, навінамі з OpenAI. Адстаўка сузаснавальніка і галоўнага навуковага супрацоўніка кампаніі Іллі Суцкевера, які таксама узначальваў групу супервыраўноўвання, Super Alignment Group, і таксама з гэтай жа групы сышоў адзін з лідараў гэтай групы, Ян Лейке. Што такое супервыраўноўванне? Гэта такая дэпартамент, які займаўся тым, каб зразумець, як кантраляваць, як кіраваць штучным інтэлектам, абы нічога дрэннага не сталася. Гэтыя два чалавекі, якія ўзначальвалі гэтую кантору, яны адтуль сышлі. Прытым адстаўка Суцкевера не стала поўнай нечаканасцю. Калі вы памятаеце, ён удзельнічаў і, магчыма, быў галоўным ідэолагам таго паўстання рады дырэктараў, якая адбылася восенню мінулага года, якая прывяла да таго, што часова быў звольнены Сэм Альтман, перш чым зноўку хуценька вярнуцца назад на сваё месца. Мы таксама пра гэта распавядалі. Там увогуле ўся гэта гісторыя заняла прыкладна ў пятніцу, там усё пачалося, наколькі я памятаю, нейкі ці ў чацвер, а ў панядзелак Сэм Альтман ужо вярнуўся знову на сваю пасаду. Там і Microsoft уже іх да сябе ўжо і забірала. Ужо там чаго там толькі не было. Вось, Суцкевер публічна пашкадаваў аб гэтых сваіх дзеяннях і падтрымаў вяртанне Альтмана, але з тых часоў ён у асноўным адсутнічаў у кампаніі і адсутнічаў у нейкай публічнай прасторы. Але тое, што сапраўды выклікала спекуляцыі, гэта маўчанне былых супрацоўнікаў. Суцкевер апублікаваў даволі тыповае паведамленне аб адстаўцы, у якім гаворыцца: «Я ўпэўнены, што OpenAI створыць AGI». Агульны, як там, Artificial General Intelligence, агульны, крацей, штучны інтэлект. Гэта якраз такі той штучны інтэлект, пра які нам пісалі фантасты мінулым стагоддзі, які сапраўды ўсё ўмее, ўсё знае, крацей, штучны жывы чалавек, умоўна. Вось, Суцкевер верыць, што ў OpenAI ўсё з гэтым трымаецца. Працягваю далей яго цытату. І што OpenAI створыць AGI, які будзе адначасова бяспечным і карысным. Я вельмі рады таму, што будзе далей. Заява яго калегі Яна Лейке аб адстаўцы была простай: «Я звольніўся».
Пасля некалькіх дзён гарачых здагадак ён расказаў, што перажывае, што OpenAI адышла ад культуры, арыентаванай на бяспеку. Лекі ўзначальваў вось гэтую каманду, якая разбіралася з тым, як кіраваць, як кантраляваць штучны інтэлект, як каб парабіць яго бяспечным, каб мы не атрымалі вось тое, што атрымалі са Скайнетам у фільмах пра Тэрмінатара. Зразумела, што адразу ўзніклі пытанні. Я думаю, што мы дзеля гэтага штучны інтэлект і робім, не? Каб знішчыць чалавецтва і устроіць адзіная мэта. Варушняк. Ну, а што, для іншага? Дык навошта гэта рабіць? Вось, шмат спекуляцый узнікла, усе падумалі, што хутчэй за ўсё іх выгналі, што гэта тэрмінаваныя наступствы таго паўстання супраць Альтмана восенню мінулага года. Яны сходзяць у адстаўку ў знак пратэсту супраць нейкай сакрэтнай, небяспечнага новага праекта, які там робіцца ў OpenAI. Загадкі, зразумела, запоўнілі вось гэту пустэчу, вось гэта маўчанне, таму што ніхто, хто калісьці працаваў у OpenAI, нічога не гаварыў. То бок яны звальняюцца і маўчаць. І для гэтага... Загадкі дзіры нейкія. Так, для гэтага, як апынулася, ёсць зразумелая прычына. Прычына заключаецца ў тым, што яны, усе, хто звольніўся, яны баяцца страціць грошы. Таму што надзвычай існуе, карацей, надзвычай абмежавальнае пагадненне пры звальненні, якое вымушаны падпісваць супрацоўнікі OpenAI дзеля таго, каб вось гэтыя апцыёны, якія яны зарабілі падчас працы ў OpenAI, яны не былі адабраныя. Гэтыя апцыёны, якія могуць там каштаваць нейкія мільёны баксаў з улікам таго, як будзе ацэньвацца гэта іх кампанія. І яны падпісваюць пагадненне аб тым, што яны ніколі да канца жыцця не будуць крытыкаваць, выступаць з крытыкай кампаніі OpenAI ці штось такое непрыемнае. Вот табе і дэмакратыя. Вось так. Ім забараняецца на ўсё астатняе жыццё якім-небудзь чынам крытыкаваць OpenAI, казаць штосьці негатыўнае пра кампанію, і ім таксама забаронена прызнаваць, што такое НДА увогуле існуе, што існуе такое пагадненне пра гэта. Калі яны парушаць гэта, то ім некае першае правіла байцоўскага клуба. Ніхто не павінен ведаць пра байцоўскі клуб. Калі супрацоўнік, які звальняецца, адмаўляецца падпісваць дакумент або парушае яго, ён можа страціць увесь уласны капітал, зароблены за час працы ў кампаніі, які, верагодна, каштуе, як я ўжо казаў, мільёны долараў. Адзін былы супрацоўнік Даніэл Какатайла, цікавая фамілія, але яшчэ больш цікавы чалавек, таму што ён адмовіўся падпісваць гэтую лухту. Ён напісаў на адным з форумаў, што гэта каштавала яму 85% як-то багацця яго сям'і, то бок ён, калі б ён падпісаў, ён бы быў на 85% больш багацейшым чалавекам. Але, кажа, з іншага боку, вы не перажывайце, мне грошай хапае, мне шмат не надо, гэтыя 85% хай OpenAI засуне сабе ў сраку. Вось. І ён патлумачыў, што сышоў з OpenAI з-за страты ўпэўненасці ў тым, што кампанія будзе паводзіць сябе адказна з агульным штучным інтэлектам. Ён публічна пацверджваў, што яму прыйшлося адмовіцца таго, што, верагодна, аказалася велізарнай сумай грошай, каб звольніцца без падпісання гэтага арабскага пагаднення, якое, сапраўды недэмакратычна гучыць, што ты там да канца жыцця ні слова дрэннага не можаш сказаць пра кампанію, у якой працуе. Я разумею падпісанне там тыпу пра сакрэты нейкія, гэта як бы цалкам лагічна, улічваючы, што гэта нейкі вытворца, які нешта стварае, і прамысловы шпіянаж, і гэта ўсё зразумела. Але калі нельга гаварыць кепска, дык гэта таксама, вельмі таксама нейкая расплывістая даволі рэч. Пад гэта можна шмат што падгрэбсці потым. Праз 10 год што-небудзь не тое крыху, зусім крышачку нешта не так з заценнем скажаш, ты яшчэ засуюць і грошы яшчэ забяруць. Так гэта самае цікавае, што гэта пагадненне пры звальненні. Ты не падпісваў такога, калі ішоў на працу.
табе гэта падсоўваюць, калі ты збіраешься звольніцца і калі ты збіраешься атрымаць грошы ад кампаніі, якія ты зарабіў за ўвесь гэты час сваёй працы, нейкія там апцыёны, нейкія карацей бенефіты. І калі ты не падпішаш, ты гэтых бенефітаў не атрымаеш, а калі падпішаш, то ты лічыш, што закладнік таго багацця, якое ты атрымаеш. Вось таму пагроза грашыма... Не, ну заробак табе аддадуць. Не, ну заробак табе кожны месяц умоўна даюць, але Ну. там гаворка ідзе пра такія значныя сумы, якія табе хопіць на тое, каб хутчэй за ўсё да канца жыцця не працаваць, калі жыць дзе-небудзь там, у Мінску ці Беластоку. Вось. Ці так, дакладна. Я думаю, там адной месячнай этой заработной платы хапіла б. Я табе скажу кошты, тут будь здароў. Мяне кожны раз мяне аж падкідвае, заходжу ў краму, бананы 7,40 за кілаграм. Як гэта? Ну, што за 7,40 за кілаграм, што падурэлі там? Вы адкуль гэтыя бананы прывезлі? Яны недзе 2 рублі знайшлі ў кошце па дарозе з Мінску ў Новагрудак, пэўна. Вось. І пасля таго, як усё гэта стала вядома журналістам і іх чытачам, прэс-сакратар OpenAI апублічыў наступную заяву. Мы ніколі не адмянялі акцыянерны капітал цяперашняга або былога супрацоўніка і не будзем гэтага рабіць, калі людзі не падпісваюць пагадненне аб звальненні або аб забароне крытыкі кампаніі, калі сыходзяць. Крыніцы, блізкія да кампаніі, сказалі, што гэта азначае, што пасля публікацыі OpenAI хуценька змяніла сваю палітыку. Калі журналісты спыталі ў прадстаўніка OpenAI, ці азначае гэта заява менавіта змены ў палітыцы, атрымалі дупаўхіляльны адказ. Не чакаў, што я такое слово тут напишу ў сваіх падказках, але ён менавіта такі. Гэта заява адлюстроўвае рэчаіснасць. Нічога не пацвердзілі, не абверглі, сказалі толькі тое, што вось зараз у нас ўсё працуе такім чынам. Вось, і зразумела, калі апублічылі такі варыянт адказу, што не, нашы супрацоўнікі могуць сказаць усё, што хочуць, то Ян Лейке, ён ёсць у Твітары, ён пакуль што падпісаны як супрацоўнік OpenAI, ён расказаў, крыху раскрыў падрабязнасці свайго сыходу. Ён напісаў, што не згодны з кіраўніцтвам OpenAI наконт асноўных прыярытэтаў кампаніі на працягу даволі доўгага часу. Цяпер мы нарэшце дасягнулі кропкі пералому. Я лічу, што значна больш працы павінна быць выдаткавана на падрыхтоўку да наступных пакаленняў штучнага інтэлекта, на бяспеку, маніторынг, устойлівасць да барацьбы з імі, канфідэнцыяльнасць, уплыў на грамадства і ўсё такое звязанае з гэтымі нейкія тэмы. Гэтыя праблемы даволі цяжка вырашыць, і я занепакоены тым, што мы не на траекторыі, каб гэтага дасягнуць. Карацей, Альтман аддаў перавагу прадуктовай частцы вось гэтага свайго штучнага інтэлекта, знізіў значна прыярытэт бяспекі новых распрацовак, і OpenAI ад Open там увогуле нічога не засталося, што нават людзі, якія працуюць над тым, каб гэта ўсё было бяспечна, яны робяць вось такія дэмаршы, сыходзяць з, пэўна, самай цікавай на цяперашні момант кампаніі света, якая сапраўды штосьці там рухае на пярэднім краі навукі, пярэднім краі тэхналогій. Вось, то бок гучыць так, што гэта, ведаеш, сапраўды, як скандалы ў Скайнеце. Тыпу, нам трэба карыстаць гэту руку тэрмінатара, якую мы знайшлі на закінутым заводзе, ці это самае, будзем рабіць, там, даставаць чапы, ці нейкім чынам штосьці рабіць, ці не будзем. І вось такім спецыялістам, якія працавалі менавіта над тым, каб гэта ўсё было бяспечна, яны іх не звальняюць, яны сыходзяць самі, таму што разумеюць, што ніякім чынам не могуць у поўнай меры сябе рэалізаваць, паўплываць на тое, як распрацоўваюцца прадукты і якім чынам усё гэта працуе. Тут яшчэ, дарэчы, ёсць такі цікавы слайд, хтосьці выклаў у каментары, дзе дэманструецца, якім чынам з 2021 года з OpenAI якраз такі сейфіці эксперты па бяспецы штучнага інтэлекта сыходзяць з кампаніі.
Мгм. Там у свой час тым-лід Oversafety Concern пакінуў сваю пасаду, потым яшчэ нейкі даследчык звязаны з бяспекай пакінуў. І карацей, людзі вось пакрыху скікаюць з гэтага карабля, таму Мгм. што ім не падабаецца тое, што робіць Альтман, тое, куды Альтман рухае кампанію. Паўстанне супраць яго восенню 2023 года атрымала карацей паразу. І галоўнае для нас зараз, каб у якім-нибудь 2030 годзе вось гэта паўстанне мы не вывучалі у падручніках гісторыі пра тое, што Мгм. гэта Як быў пачатак. пераломны момант. Той момант, які можна было яшчэ задушыць гэту гадзіну.